Што вядома пра новую смерць на Беларусь-Калі? У якім стане знаходзяцца дзеці з Рэчыцы, пацярпелыя ад удару дрону ў Бранскай вобласці, а таксама якія новыя штрафы ўводзяць у Беларусі, раскажам у сённяшнім аб'ектыве. Віталь Бабін у эфіры. Добры вечар, запрашаю. Развяз патрабуе ад усіх краінаў свету неадкладна спыніць любое ваеннае падтрыманне Расіі. Асабліва, што тычыцца гандлю таварамі падвойнага прызначэння і электроннымі кампанентамі, якія Крэмль выкарыстоўвае для вытворчасці зброі. Еўрапейская рада падчас саміту ў Брусэлі згадала Беларусь у гэтым і яшчэ ў двух аспектах – вядзенне гібрыднай вайны і незаконнае перамяшчэнне ўкраінскіх дзяцей. Тэму працягне Юлія Цяльпук. На фоне войны ва Украине Еўрапейскі звяз працягвае ацэньваць ролю вонкавых саюзнікаў Крамля. Кіраўнікі дзяржаваў і ўрадаў краін Еўразвязу падчас саміту ў Брусэлі адрасавалі Лукашэнку 3 прэтэнзіі. Еўрапейская рада зноў звяртаецца са сваім тэрміновым заклікам да Расіі і Беларусі неадкладна гарантаваць бяспечнае і безумоўнае вяртанне ва ўкраіну ўсіх незаконна дэпартаваных і перамешчаных украінскіх дзяцей і іншых цывільных асобаў. Найбліжэйшы саюзнік Пуціна па-ранейшаму пераводзіць стрэлку ў бок як быццам бы варожага захаду і рыхтуе вайскоўцаў да найгоршага. Не дай бог будет развязана гарячая война. Еўрапейская рада таксама вінаваціць Маскву і Менск у сістэматычных гібрыдных кампаніях супраць еўрапейскіх краінаў. Штучна створаны міграцыйны крызіс на межах, кібератакі, дыверсіі і дэзінфармацыя. Еўразвяз заклікаў краіны-сяброўкі тэрмінова ўзмацніць абарону крытычнай інфраструктуры, стварыць сістэму абароны ад беспілотнікаў, якія з усходу залятаюць на тэрыторыю Еўразвязу і робяцца інструментамі правакацыяў. Разам з краінамі-чальцамі Еўразвязу мы працуем над стварэннем шчыта ад беспілотнікаў для нашых прыфрантавых краінаў. Еўрапейская рада зноў звярнулася з заклікам да Расіі і Беларусі спрыяць абмену палоннымі, а таксама вярнуць ва ўкраіну усіх незаконна дэпартаваных і перамешчаных без згоды Кіева украінскіх дзяцей. Вывозіць дзяцей з акупаваных тэрыторыяў Украіны ў беларускія здраўніцы зацяты праўладны актывіст, паралімпіец Алексей Талай. Летась у канцы года ён прызнаў. Мы привезли уже более 5000 детей к нам на отдых и оздоровление в Республику Беларусь. Этот проект продолжается. Згоду на гэтую кампанію даў асабіста Александр Лукашенко, а сярод арганізатараў і спонсараў доўгі шэраг беларускіх чыноўнікаў і кіраўнікоў дзяржаўных прадпрыемстваў. Мы детей воруем. Вінаватым у гэтых злачынствах у бліжэйшыя гады пагражае ордар на арышт ад міжнароднага крымінальнага суда. Намі ў карацыйны штаб на гэтым тыдні перададзена інфармацыя пра украінскіх дзяцей, незаконна перамешчаных з часоў акупаваных тэрыторый Украіны ў Беларусь, а таксама пра здзяйсненне ў дачыненні да іх індактрынацыі. Дадзеныя матэрыялы мы збіралі як Народнае антыкрызіснае ўпраўленне ў межах працы, накіраванай на прыцягненне Лукашэнкі і яго хаўруснікаў да адказнасці за дадзенае ваеннае злачынства. Украінскі бок прыняў гэтыя матэрыялы з удзячнасцю. Ёсць яшчэ 2 справы, згодна з якімі Лукашенка і яго атачэнне могуць атрымаць выракі за мяжой. За злачынствы супраць чалавечнасці ў межах універсальнай юрысдыкцыі і ў межах спецтрыбуналу па злачынстве агрэсіі супраць Украіны, створаным пры Радзе Еўропы. Юлія Цяльпук, Белсат. Стан усіх беларусаў, якія пацярпелі пры атацы беспілотніка на аўтобус у Бранскай вобласці, застаецца стабільным. Пра гэта паведаміла Міністэрства аховы здароўя Беларусі. Пацыента ў самым цяжкім стане сёння меліся праапераваць. Адзіны дарослы пацярпелы застаецца ў вайсковым шпіталі ў Менску у стане сярэдняй цяжкасці. Яго рыхтуюць да пераводу з рэанімацыі. Напярэдадні пра інцыдэнт з аўтобусам у Бранскай вобласці выказаўся Александр Лукашенко. Ён сярод іншага даручыў сілавікам, цытата, высветліць праўду. Ужо сёння афіцыйны тэлеграм следчага камітэту адсправаздачыўся. Беларускія следчыя выехалі ў Расію, дзе наведалі месца здарэння, таксама пляцоўку, дзе цяпер знаходзіцца пашкоджаны аўтобус.
Атака на аўтобус з беларускімі дзецьмі, якія праз Бранскую вобласць ехалі на адпачынак у Геленджик, адбылася раніцай 17 чэрвеня. У выніку загінула 44-гадовая Вікторыя Гарошка, якая суправаджала дзяцей. Як паведаміў пастаянны прадстаўнік Беларусі пры СНД Ігор Назарук, жанчына была цяжарная. Зрэшты, чыноўнік прыгразіў Украіне дзеяннямі ў адказ на гэты інцыдэнт, але падкрэсліў, што ўцягваць Беларусь у ваенныя дзеянні не дазволяць. На Беларусь-Каліі чарговая трагедыя. 34-гадовы мужчына загінуў падчас выканання сваіх працоўных абавязкаў, але пра трагедыю паведаміла не прадпрыемства, а незалежныя медыі. Зрэшты, гэта не першая смерць, якая адбылася на тэрыторыі калійнага вытворцы цягам тыдня. У прычынах шэрагу трагічных здарэнняў разбіралася Ірына Дарафійчук. Смяротную траўму на працы атрымаў Аляксей Чарапок. Як паведаміла наша Ніва, Аляксей працаваў на бярозаўскім рудніку Беларусь-Калію на падземным участку унутрышахтавага транспарту. Падчас выгрузкі ролікаў для канвеераў яго задавіў пагрузчык. Калі здараюцца такія выпадкі, гэта калектыў таксама перажывае гэтыя пацеры і цяжка вяртацца на працу людзям, калі ты ведаеш, што вось тут учора там здарыўся выпадак смяротны, а цябе сёння працаваць. Аляксей Чарапок меў малую дачку, быў заядлым рыбаком і спартоўцам. Футбольны клуб «Арэса» з Любані, за які ён выступаў, 15 чэрвеня выказаў спачуванні родным і блізкім загінулага, коратка адзначыўшы, што ён, цытата, пацярпеў на працы. На прадпрыемстве ж трагедыю замаўчалі, пры тым, што гэта ўжо другая смерць цягам тыдня. 12 чэрвеня афіцыйны тэлеграм-канал «Беларусь-Калію» паведаміў пра смерць рабочага і траўму яшчэ ў дваіх. Следчы камітэт па тым здарэнні распачаў крымінальную справу за парушэнне правілаў бяспекі. Пра смерць жа Аляксея Чарапка не паведамілі. У іх стаіць паказчык не злаваць сваё начальства, хваліцца пра тое, што яны не далі распаўсюдзіцца інфармацыі. Гэта не працуе з грамадскай думкай якасна, то замаўчаць зусім гісторыю немагчыма, але разам з тым гэта не прыцягвае ўвагу да таго, што здарэнні ідуць адно за адным і дае магчымасць справаздачыцца, мы зрабілі ўсё, каб пра ніхто не звярнуў увагу. Ускладняе асвятленне сітуацыі тое, што на прадпрыемстве, ды і ўвогуле ў краіне не засталося незалежных арганізацыяў, якія маглі б сачыць за хадою расследавання прычынаў гэтых смерцяў ды інфармаваць грамадства. Агульная ж абстаноўка на Беларусь-Каліі не спрыяе камфортнай працы, падкрэслівае Павел Сакалоўскі. Яны па сей дзень ішчуць іншадумцаў, і таму гэта таксама ўплывае на тое, што адбываецца. Вось такія размовы, калі людзей вельмі шмат дзёргаюць, а гэта ж ўсё прыходзіць у калектыў. Сёння кагосьці выклікалі, а заўтра аб гэтым ведае яго брыгада. Аварыі на Беларусь-Каліі нярэдкія. У мінулым кастрычніку на прамысловай пляцоўцы 4-га рудаўпраўлення адбыўся разрыў пустой ёмістасці з-пад салянай кіслаты. Тады пацярпелі 4 асобы. Ірына Дарафійчук, Белсат. Яшчэ адна навіна, што тычыцца наўпрост Беларусь-Калію. Суд Еўрапейскага звязу ў Люксембургу адмовіўся зняць санкцыі з гэтага прадпрыемства. Раней з адпаведным пазовам у суд звярнуліся Беларусь-Каліі, яго колішні гендырэктар Іван Галаваты і беларуская калійная кампанія. Суд прызнаў законнасць санкцыяў і замарозку актываў, вызначыўшы Беларусь-Калій галоўным гаманцом рэжыму Лукашэнкі і крыніцай валютных паступленняў у нашу краіну. Асобна у прысудзе падкрэсленая роля кіраўніцтва кампаніі ў рэпрэсіях, запалохванні і звальненні страйкоўцаў пасля 2020 года. Пастанова Люксембургскага суда ёсць канчатковаю і не падлягае абскарджанню. Ад сённяшняга дня ў Беларусі пачынаюць дзейнічаць асноўнае палажэнне маштабнай рэформы адміністрацыйнага заканадаўства. Гэта першае сур'ёзнае абнаўленне кодексу аб адміністрацыйных правапарушэннях за апошнія 5 гадоў. Новыя штрафы закрануць наймальнікаў, уладальнікаў хатніх жывёлінаў, карыстальнікаў крыптавалютаў і нават тых, хто не змагаецца з баршчэўнікам на сваёй зямлі. Пра галоўныя змены ў нашым наступным матэрыяле. З 19 чэрвеня ў Беларусі афіцыйна пачынаюць дзейнічаць дзясяткі новых нормаў адміністрацыйнага заканадаўства. Сярод галоўных навацый значнае ўзмацненне адказнасці за неафіцыйнае працаўладкаванне. Цяпер фактычны допуск чалавека да працы без пісьмовай працоўнай або грамадзянска-прававой дамовы стаў асобным адміністрацыйным правапарушэннем. Для службовых асобаў штраф можа скласці да 2,5 тысячаў рублёў.
Яшчэ адна навінка тычыцца барацьбы з інвазіўнымі раслінамі. Уладальнікаў і карыстальнікаў зямельных участкаў будуць штрафаваць за невыкананне патрабаванняў аб знішчэнні баршчэўніку сасноўскага, канадскага залатарніку і іншых небяспечных відаў. Максімальнае пакаранне да 450 рублёў. Асобны блок закону прысвечаны хатнім жывёлінам. Упершыню ў Беларусі з'явілася адміністрацыйная адказнасць за пазбаўленне ад гадаванцаў. За выкіданне жывёліны на вуліцу прадугледжаны штраф да 1350 рублёў. Таксама будуць карацца выпадкі жорсткага абыходжання і парушэння правілаў утрымання хатніх улюбёнцаў. У кодэксе з'явіліся артыкулы, якія прадугледжваюць штрафы за распаўсюд матэрыялаў, звязаных з прапагандай змены полу, бяздзетнасці, педафіліі і гомасексуальных адносінаў. Для фізічных асобаў штраф можа сягаць 900 рублёў. Упершыню уведзеная і адміністрацыйная адказнасць за незаконныя аперацыі з токенамі і парушэнне патрабаванняў кібербяспекі. За такія дзеянні прадугледжаны штрафы да 4500 рублёў з магчымай канфіскацыяй. Пачала дзейнічаць у краіне новая норма для мабільных аператараў. За дрэнную якасць сувязі або недастатковы ахоп сеткай ім цяпер пагражаюць штрафы да 45 тысячаў рублёў. Кантраляваць выкананне патрабаванняў будзе Дзяржынспекцыя па электрасувязі. Разам з новымі забаронамі ўлада абяцаюць і пэўнае спрашчэнне працэдураў. Цяпер шэраг скаргаў можна будзе падаваць у электронным выглядзе, а некаторыя адміністрацыйныя справы разглядаць без асабістай прысутнасці грамадзяніна. Павел Алейнікаў, Андрей Сульжыц, Белсат. А цяпер да навінаў замежжа. Віцэ-прэзідэнт ЗША Джэй Ді Вэнс адмяніў паездку ў Швейцарыю, дзе сёння павінны былі адбыцца ягоныя перамовы з дэлегацыяй Ірану. Паводле Белага дому прычынаю сталася неўзгадненне тэхнічных планаў гэтых перамоваў. Аднак паводле амерыканскіх медыяў рэальнаю прычынаю зрыву можа быць парушэнне перамір'я паміж Ізраілем і Хізбулою. У медыях ужо з'явілася інфармацыя пра перакрыццё Хурмузскай пратокі. Рух па ёй пачаў аднаўляцца учора, пасля таго, як Трамп і прэзідэнт Ірану Пазашкіяна праз відэасувязь падпісалі мемарандум аб узаемаразуменні. Гэта павінна было стацца першым крокам да паўнавартаснага мірнага пагаднення, якое меліся абмеркаваць дэлегацыі ЗША і Ірану ў Швейцарыі. Трамп ужо адрэагаваў допісам у соцсетках, ім канец, напісаў лідар ЗША. Сёння на падлёце да Масквы збілі 35 беспілотнікаў, паведаміў кіраўнік расійскай сталіцы. Новая атака была працягам учорашняга налёту БПЛА, які эксперты ўжо назвалі найбуйнейшым за ўсю гісторыю расійска-украінскай вайны. Асноўною цэллю быў нафтаперапрацоўчы завод у падмаскоўнай Капотні. Паводле інфармацыі Reuters, прадпрыемства, ад якога моцна залежыць сталічны рэгіён, часова спыніла выраб аўтамабільнага паліва. Падрабязней у нашым сюжэце. Пасля моцнай атакі на маскоўскі нафтаперапрацоўчы завод, якую ЗСУ зладзіла ў чацвер, эксперты ў нафтавай сферы прагназуюць пагаршэнне сітуацыі з палівам у Расіі. Вядома, што гэта прадпрыемства, падначалена «Газпраму», пакрывае да 70% патрэбаў паліва маскоўскага рэгіёну. Как мы видим, это не фейк, это на самом деле 40 литров подпускается в день на одну дизельную машину. Першыя абмежаванні на заправачных станцыях расійскай сталіцы і вобласці з'явіліся яшчэ на мінулым тыдні. Афіцыйна ўлады адмаўлялі такія захады і называлі прычыною штучны ажыятаж, які ствараюць самі аўтаўладальнікі. Але мясцовыя жыхары масава публікавалі ў сацыяльных сетках ролікі з АЗС з расповедамі пра ліміты на бензин и дизель. Так, ну что, у нас поставили лимиты на топливо в Подмосковье, поэтому мы заливаем канистры. Паліўны крызіс, які распачаўся ў Расіі яшчэ летась, з траўня гэтага года хутка пашыраецца. Расійская служба BBC ў сярэдзіне чэрвеня налічыла 33 суб'екты Расійскай Федэрацыі, у якіх у той ці іншай ступені назіраецца нястача бензіну і дызельнага паліва. Паводле падлікаў выдання ЗБЛ, такіх рэгіёнаў 53. Найбольш складана сітуацыя ў прыфрантавых вобласцях і на поўдні Расіі, у тым ліку ў сельскагаспадарчых раёнах, такіх як Краснодарскі край. Просто нет бенза. А где бенз? А где бенз в этой большой нефтяной стране? Праблемы з дэфіцытам паліва нарастаюць у сувязі з рэзкім ростам атак украінскага войска на расійскі НПЗ. У траўні пад удар трапілі 8 з 10 найбуйнейшых нафтаперапрацоўчых прадпрыемстваў. За першую палову чэрвеня ўжо 6 з 10. Аб'ём дзённай вытворчасці бензіну упаў да мінімальных паказнікаў за апошнія 20 гадоў. Российские военные в основном используют дизельные двигатели на тяжелых грузовиках, на танках и так далее. Поэтому они вообще не заметят этого обстоятельства. А вот что касается потребительского рынка, это очень важный момент.
И я убежден, что правительство будет предпринимать все возможные меры в ближайшее время, регулируя этот рынок, для того, чтобы этот дефицит подавить. Для змяншэння наступстваў паліўнага крызісу расійскі ўрад ужо дазволіў вытворчасць паліва ніжэйшай якасці, а таксама, паводле інфармацыі агенцтва Reuters, плануе пачаць імпарт бензіну з Азіі марскім шляхам. Reuters таксама заўважыў, што за 2 першыя тыдні чэрвеня Беларусь утрая павялічыла экспарт аўтамабільнага паліва ў Расею. Антон Бяздольны, Белсат. Сёння 102 гады з дня нараджэння народнага пісьменніка Беларусі Васіля Быкова. Перадусім ён пісаў пра Другую сусветную вайну, удзельнікам якой быў сам. Літаратурныя крытыкі назвалі гэтую прозу акопную праўдаю. Альпійская балада сотнікаў «Мёртвым не баліць», «Знак бяды». Творы Быкова перакладзеныя на дзясяткі моваў свету. Ён не толькі пісаў праўду, але і не баяўся яе казаць. Пасля прыходу да ўлады Лукашэнкі пісьменнік адкрыта крытыкаваў ягоную палітыку. У выніку быў фактычна змушаны да эміграцыі. Жыў у Фінляндыі, Нямецчыне і Чэхіі. Пад самы канец жыцця ўжо цяжка хворы творца вярнуўся ў Беларусь. Ягонае пахаванне ў 2003 годзе сталася шматтысячную жалобнаю дэманстрацыяй пад нацыянальнымі сцягамі. У Беларусь ідзе сапраўдная спёка. Паводле прагнозу сіноптыкаў, у суботу будзе пераважна без ападкаў. Уначы чакаецца да 14 градусаў цяпла, а ў дзень паветра прагрэецца да плюс 28, месцамі да 30 градусаў. А ў нядзелю стане яшчэ гарачэй. Тэмпература ўначы да 16 градусаў, а ў дзень слупкі тэрмометраў пакажуць ажно да 33 на паўднёвым захадзе краіны. Разам з тым, на большай частцы Беларусі пройдуць кароткачасовыя дажджы, месцамі прагрымяць навальніцы з моцным парывістым ветрам. На гэтым у нас усё. Больш навінаў шукайце ў сацыяльных сетках і на старонцы Белсату. Наперадзе ж інфармацыйна-публіцыстычны вечар разам з Юліяй Лабанавай, якой я перадаю слова. Вітаю. І сёння ў студыі Белсат. Кіраўнік РПЦ, патрыярх Кірыл, прыедзе ў Берасці і наведае Берасцейскую крэпасць. Пра мэты гэтага візіту пагаворам са святаром Александром Шрамком. Таксама да нашага эфіру далучыцца палітык Павел Латушка, які перадаў Украіне доказы прымусовага вывазу і ідэалагічнага апрацоўвання украінскіх дзяцей у Беларусі разам з прапановамі 11 санкцыйных пакетаў супраць рэжыму Лукашэнкі. Абмяркуем наступствы гэтых крокаў, не пераключайцеся. Ну чаму ж патрыярх Кірыла едзе у Берасці? Галасуйце ў нашым ананімным апытанні. Хутка гэтую тэму абмяркуем з нашым госцем. Гаспадарства спецыяльнае апытанне ўжо чакае на нашым Ютубе, і там ёсць варыянты адказу наступныя. Патрыярх Кірыла, маскоўскі, уся Русі едзе у Берасці. Ну, каб паўдзельнічаць у нейкіх памятных мерапрыемствах, гэта адзін варыянт. Другі, каб перадаць Лукашэнку пасланне, што галоўным гаспадаром у Беларусі з'яўляецца далёка не ён. А таксама варыянт пра тое, што, ну, магчыма, Кірыла пры дапамозе Александра Лукашэнкі, вядомага сваімі міратворчымі заявамі, плануе сустрэцца з папай рымскім, і такім чынам гэтая сустрэча можа быць такім першым перадвеснікам ці першым этапам да гэтай сустрэчы. Галасуйце, а ўжо неўзабаве агучым з вамі гэтую тэму, магчыма, больш падрабязней у нашым эфіры. Так, гаспадарства, неўзабаве мы абмяркуем гэтую тэму. Пакуль толькі хачу адзначыць, што цэнтральным пунктам свайго візіту патрыярх Кірыл выбраў Берасці і Берасцейскую крэпасць, і дата прыпадае на 85-годдзе пачатку Вялікай айчыннай вайны. Крышачку падрабязней распавядзем пра гэты візіт. Уласна, пра прыезд патрыярха Кірыла паведаміла прэсавая служба Беларускай праваслаўнай царквы. 21 чэрвеня, у дзень сабору беларускіх святых, кіраўнік РПЦ узначаліць святочную літургію у свята-Воскресенскім саборы ў Берасці. 22 чэрвеня возьме ўдзел у жалобным мітынгу на тэрыторыі мемарыяльнага комплексу
берасцейская крэпасць-герой, прымеркаваным да 85-й гадавіны пачатку Вялікай айчыннай вайны. Патрыарх Кірыла займае адкрытую пазіцыю ў дачынення расійскага ваеннага ўварвання ва ўкраіну, выкарыстоўваючы рэлігійную рыторыку для апраўдання дзеянняў Крамля. Ну што ж, абмяркуем гэты прыезд, гэты візіт з Александром Шрамко, праваслаўным святаром. Вітаем вас. Вітаем. Ну што ж, напэўна, 85-годдзе Вялікай айчыннай вайны і берасцейская крэпасць не выпадкова былі абранымі як такі пункт візіту і дата візіту. А як расійская праваслаўная царква звязвае рэлігійныя сэнсы і вось савецкую гістарычна-ваенную спадчыну? Ну, зараз ўсё фактычна расійская праваслаўная царква ператварылася, ось маскоўскі патрыярхат ператварыўся такую прапагандысцкую такую прыладу для Кремля, так што гэта нічога такого дзіўнага няма. Прапаганда рускага свету ідзе, і гэты кантэкст, уся гэтым кантэксце робіцца. Отец Александр, але Берасце – гэта заходні горад Беларусі, дзе кампактна жывуць розныя канфесіі, розныя вернікі, і візіт Кірыла ён мае прадэманстраваць што? Што, вось, напрыклад, заходняя Беларусь – гэта таксама зона ўплыву расійскай праваслаўнай царквы? Ну, такая нагода ёсць, ведаеце, тут калі так трэба зрабіць, вось тут кожны год нешта значыць для Расіі ў плане вайны з Украінай і з Захадам. І вось такой Брэст, гэта якраз сімвалічны такі горад, які стаіць якраз на межы, за ім, так сказаць, ворагі. Якраз гэта Брэст, гэта крэпасць, якая стаіць, крэпасць рускага свету. Вось такое ўсё, гэта наварачваецца такая прапаганда. Ну, в Берасці будзе прымаць патрыярха, які пад санкцыямі знаходзіцца шмат у якіх краінах за падтрымку расійскай агрэсіі ва ўкраіне. Таксама менавіта пры Кірыле гэтая вайна стала называцца свяшчэннай. Ну і таксама памятаем, што ён заклікаў салдат, жаўнераў не баяцца смерці на гэтай вайне. І тут Кірыла прыязджае да нас у Берасці, ці не баіцеся звязваць з нейкімі небяспечнымі сігналамі для грамадства гэтую паездку? Нічого тут такого небяспечнасці тут ніякой няма. Просто Кірыл, як і Расія, у прынцыпе, разглядаюць Беларусь як частку рускага свету, і можа якраз і нагода напомніць і Лукашэнкі, хто ён і што ён, на якім месцы. Вось, і гэта в гэтым плане. Зрэшты, такі варыянт акурат у нашым апытанні ёсць. Айцец Александр, яшчэ адзін з варыянтаў у нашым апытанні пра тое, што, магчыма, Лукашенка можа быць такім звязным для магчымай сустрэчы з папам рымскім, і Кірыл акурат можа, в прынцыпе, падчас гэтага візіту абмяркоўваць такое спатканне, напрыклад, на нейтральнай тэрыторыі, на тэрыторыі Беларусі, дзе, вядома, вельмі шмат і каталікоў у тым ліку? Ну, я думаю, что это не связано никак с католиками. И то, что Лукашенко там пытается нечто робить с Ватиканом, это его такая автономная такая цікавость. Я думаю, что Кремль не зацікавлены у контактах с Ватиканом. Гэта менавіта Лукашенко. Ён, як заўсёды, трошку пытаецца сядзець на двух стулах і паварочваецца то на ўсход, то на захад. Ось, конечно, ўсход ён нікуды не дзенецца з усхода, ну, як традыцыйна ён робіць, але ж ён робіць нейкія такія знакі і на захад, каб зараз яму везе, так сказаць, што шансуе, што Амерыка на яго звярнула ўвагу. Пастор Грэем прыязджаў не так даўно ў Беларусь.
Вось, да. А патрыарх Кірыл да гэтага не мае ніякага дачынення. Гэта ён, патрыарх Кірыл, праводзіць палітыку Пуціна, а Пуцін не видно, што ён, не бачна, што ён зацікаўлены у кантактах з Ватыканам. Нігдзе ён гэта не паказвае. Але, напэўна, Крэмль маглі раздражняць гэтыя кантакты Лукашэнкі з Захадам і з Грэмам. То бок атрымліваецца, што кіраўнік расійскай праваслаўнай царквы едзе з гэткай інспекцыяй. І нагоды менавіта сталі апошнія кантакты заходнія ці не абавязкова? Ну, я не думаю. Гэта... Тут можна гадаць, всякае можа быць, але наўрад ці патрыарх Кірыл валодае такімі паўнамоцтвамі, каб нешта там такое канкрэтна паказваць Лукашэнкі. Ён можа толькі што проста сваім фактам свайго прысутнасці можа нейкі такое нагадаць, як бы ускосна, што гэта ўсё належыць рускаму свету, а ў рускам свеце галоўны гэта Масква. Вось так гэта можа быць. Вось просто можем так попросту сказаць, што патрыарх Кірыл меціць тэрыторыю. Вось як у жывотным свеце некі там драпежнік памячае, каб ніхто не зайшоў за яго тэрыторыю, так і ён ходзіць па краю гэтай тэрыторыі, памячае яе. Вось так это у такім прымерна такім можна разглядаць вобразе. Але калі казаць пра беларускую праваслаўную царкву, якая падпарадкоўваецца маскоўскаму патрыархату, наколькі ўсё роўна там моцныя вось гэтыя матывы рускага свету і увогуле настрой на карысць Масквы? Ну, розныя ёсць людзі, зразумела. Ёсць такія, што і настроены вельмі, але я не думаю, што гэта такая вельмі распаўсюджаная такая рэч. Гэта як усе беларусы з аднаго боку, нават тыя, што за Лукашэнку, яны не жадаюць ваяваць, і таму Лукашенко все замаганні робіць, каб не уступіць у непасрэдную вайну з Украінай. Так і тут свая спецыфіка ёсць. І беларуская праваслаўная царква мае сваю спецыфіку. Тут няма такой мілітарызацыі. Не, ёсць у нейкім сэнсе, але не такая, як у Расіі. Вось, і няма такога, вось, як там наказваюць за тое, што малітву нейкую не чытаў, там не зусім там падтрымаў вайну. Гэтага нічога няма, за гэта не наказваюць у беларускай праваслаўнай царкве. Яна у якім-то сэнсе яна мае такую, асабліва пасля 20-го году, яна мае такую больш падпарадкаванасць рэжыму беларускаму, чым патрыарху маскоўскаму. Вось, і таму яна у нейкім сэнсе больш аўтакефальная, чым была раней. Отец Александр, а ці гэты візіт штосьці значыць для саміх праваслаўных вернікаў? Вядома, што з расійскай праваслаўнай царквою апошнім часам ёсць пытанне нават у тых, хто з'яўляецца прыхільнікам, хто з'яўляецца шчырым вернікам, адносяць сябе да маскоўскага патрыархату. І тут вось апошні скандал з мітрапалітам Іларыёнам, ён заўважна нейкім чынам мог падарваць у тым ліку давер да расійскай праваслаўнай царквы. Нагадаю, што мітрапаліт Іларыён быў затрыманы ў Чэхіі мясцовай паліцыі за пераводжанне парашка белага колеру. Пасля экспертыза даказала, што гэта какаін. Патрыарх Кірыл і Міністэрства замежных спраў Расіі паспрыяла, каб мітрапаліта вызвалілі. Пазней ён як бы і спачатку з-за сексуальнага скандалу мусіў пакінуць сваю пасаду ў Угоршчыне, дзе атрымаў грамадзянства. Пазней пераехаў з Чэхіі, і цяпер яго патрыарх Кірыл саслаў таму нейкую глыбінку ў Бразіліі. І вось вся гэтая гісторыя вельмі шырока асвятлялася, у тым ліку у беларускіх медыях, у незалежных. Дык вось, да вас пытанне, отец Александр, ці гэты скандал і ўвогуле імідж сённяшняй расійскай праваслаўнай царквы нейкім чынам адаб'ецца вось на беларускіх вернікаў, да пытання даверу да расійскай праваслаўнай царквы і да патрыарха Кірыла? Не думаю, што адаб'ецца. Той, хто ведае ўсё, што сабой уяўляе
расійская православная царква, то і так ведае, а хто не ведае, не жадае ведаць, ён не ведае пра гэтага мітрапаліта Іларіона. І гэта ж такая, у прынцыпе, дробязь. Некі там мітрапаліт Іларіон, ён зараз не з'яўляецца какой-то галоўнай фігурай у расійскай православнай царкве. І таму навогул веруючыя, трэба падкрэсліць, што веруючыя не асабліва на іх уплывае тое, што як вядуць сябе там нейкія іерархіі. Яны ходзяць у канкрэтную царкву, там моляцца, у них ёсць канкрэтны бацюшка, і там яны гэтым рэалізуюць сваю праваславную веру. А там дзесьці там далёка гэтыя людзі ўсе у шапках вялікіх, гэта для іх так проста нешта такое абстрактнае даволі. Гэта такое не вельмі гэта ўплывае. Які там Кірыл, які там Іларіон, гэта не ўплывае. Вось так можна сказаць. А ці ўплывае тады на вернікаў тое, што расійская палітыка, тое, што робіць Расія, мае на ўвазе нядаўныя абстрэлы Кіева-Печорскай лаўры? Як гэтая падзея ўспрымаецца вернікамі? Ну, таксама, в зависимости от того, як настроены кожны чалавек. Той, хто за Москву, той, хто супраць Москвы, хто за Украіну, то ведаюць, гэта і так ведалі, што расійская праваслаўная царква падтрымлівае Пуціна і гэтак далей. А тыя, хто за, ім падняслі такую версію, што гэта самі ж украінцы падпалілі. Кожны бачыць усе навіны, усе падзеі, што адбываюцца ў свеце, кожны бачыць у сваім ідэалагічным такім свеце. Так што гэта, звычайна, не вельмі так ужо ўплывае. Там прямо паглядзелі навіны і адразу зрабілі нейкія такія пераломныя для сябе погляды. Не, так не бывае. Кожны застаецца пры сваім потымстве. А тое, што Александр Лукашенко сам себе называе праваслаўным атэістам, ці гэта для Кірыла можа мець нейкае значэнне і ўвогуле ў гэтым кантэксце? Канешне, яны будуць сустракацца, як сустракаліся год таму, таксама ў чэрвені у Менску ў 2025 годзе. А што яму гэта, што праваслаўны атэіст? Па-першае, ён даўно сябе так не называе, скажем так. Ось, по-другое, і сам Кірыл, я не ведаю, наколькі ён там веруючы, але не гэта ж галоўнае для яго. І таму ён зусім на гэта не звяртае ўвагу, што ён там, хто там, што там, наколькі ён там веруючы. Яму галоўнае, каб было такое стаўленне добрае да яго, каб гэта его прывячалі ўсюду і дапамагалі ў яго, так сказаць, палітыцы, якую ён праводзіць. Ад імя там Москвы і гэтак далей. Гэта таксама тое, што можа нават, што ён атэіст, а можа нават і лепш, потому што менш там унікае. Гэта атэісту лягчэй паказаць сябе такім знешняга боку такога, як ёсць. Ён не ведае там всякіх закулісных рэчаў. А нават калі ведае, так а што? Гэта не ўплывае ніколькі. Заўсёды ведаеце, какие такое, што нават калі какие некие проходят на от імя неяк от православных, заўсёды делегация некая едзе, калі раней з Европы было больше там контактаў, ад парламента беларускага заўсёды гэта адказвалі хто? Як вы думаеце, якая фракцыя? Фракцыя камуністаў. Камуністы гэта былі такія прадстаўнікі праваславия ад беларускіх парламентаў. Так што гэта вядомая рэч, наадварот не любяць такіх. Яны больш такія савецкія, там больш гэта такое нагадвае, такое былое. Вось, калі ўсё залежала ад дзяржавы. І гэта такой вось такой вот стыль адносін. Ці можам мы тады сказаць, што гэты візіт патрыярха Кірыла, ён будзе маласэнсоўным з пункту гледжання магчымых мэтаў, якія ставіць гэтая паездка для беларусаў і для Беларусі, што ён будзе больш афіцыйным, больш паказальным, так скажем? Ну, нічога не будзе значыць. Гэта проста такая нагода ёсць, нейкі там юбілей, прыехаў там,
посвяціўся, паказаў, што пакуль што тут ёсць маскоўскі патрыархат, і ўсё. Нічога такого, звыш такого вялікага, значнага не будзе. І няма гэта нічога такога. Тут і цікавы, дарэчы, момант такі ёсць, пра яго мы пісалі ў хрысціянскай візіі, што патрыарх Кірыл, хто будзе служыць з патрыархам Кірылам, павінны прайці ПЦР-тэст. Так вось патрыарх Кірыл больш баіцца за сваё жыццё. Можа, яму нагадала тое, што мітрапаліт Філарет наш Вахрамеев, які памёр, па сутнасці, хутчэй за ўсё, потому, што да яго прыйшлі яго павіншаваць, павітаць нашыя іерархі беларускія сінода беларускага. Яны нават тады звярнулі ўвагу, што гэта быў год, калі была такая пандэмія. Яны без усякіх там рэчаў такіх, без масак, без нічога, спілкуваліся з гэтым мітрапалітам, а праз кароткі час ён і памёр. Так што яны ўсе баяцца заразіцца, памерці, як звычайныя людзі. Нічога такога у галаве ў іх суперсвятога няма. Перш за ўсё за сваё жыццё, за свой дастатак і за сваё становішча. Вось за гэта галоўнае. Вельмі супакойваючая атрымалася размова. Дзякую вам вялікі. Александр Шрамко, праваслаўны святар, быў на сувязі са студыяй Белсат. Ну і да іншай тэмы. Анджэй Пачобут атрымаў узнагароду ад польскага агенцтва друку, якую яму прысудзілі яшчэ падчас знаходжання ў няволі. Журналісты і былы палітвязень даў інтэрв'ю тэлеканалу ТФА Палонія, у якім расказаў, чаму ён збіраецца вярнуцца ў Беларусь. Урывак працы нашых калегаў у вашай увазе. Мы з надзеяй чакалі, пакуль вы выйдзеце на волю. Але ёсць шмат людзей, якія спадзяюцца, што вы ўжо не вернецеся ў Беларусь. Але ёсць шмат людзей у Беларусі, якія спадзяюцца, што я вярнуся. Я больш за 20 гадоў заангажаваны ў справах Саюзу палякаў у Беларусі. Людзям там трэба падтрымка. Ім патрэбныя лідары, якія бяруць на сябе адказнасць. Я з'яўляюся такім лідарам, і таму павінен там быць. Для чаго ўсё гэта? Для чаго турма, часу ізаляцыі? Для чаго гэта ўсё, калі ёсць рызыка, што вы прыедзеце і будзе зноў тое самае? Я бы не выехаў з Беларусі, калі б беларускія ўлады мяне не ўпэўнілі, што я магу вярнуцца. Калі б маёй мэтай быў выезд з Беларусі, то я б яшчэ ў 2021 годзе, як мае калегі пасля 2 месяцаў арышту выехаў. Саюз палякаў зараз адзіная грамадская арганізацыя ў Беларусі, якая дзейнічае. Яны працягвалі працаваць, пакуль мы сядзелі, нягледзячы на пагрозу арышту. Зараз больш за 3000 дзяцей вучаць польскую мову ў грамадскіх школах, арганізаваных праз Саюз палякаў. Мая адказнасць, каб гэтая дзейнасць працягвалася. Людзі, якія там засталіся, узялі на сябе насамрэч геройскую адказнасць, і ім патрэбная падтрымка. А калі дойдзе да чорнага сцэнара і ўлады пойдуць на нейкі рашучы крок, што гэта азначала б для Лукашэнкі? Ёсць пэўная цыклічнасць у паводзінах Александра Лукашэнкі. Канфлікт з Захадам змяняецца адлігай. І я спадзяюся, што зараз мы ў пачатку такой тэндэнцыі. Таму не павінны пасадзіць у турму асоб, якія выклікаюць рэакцыю Захаду. А цяпер, спадарства, перайдзем да нашай сталай рубрыкі «Жыццё рэгіёнаў». Мы рыхтуем яе разам з рэдакцыяй БГ Медыя і пачнем з Магілёва. Яго жыхары абураныя рэканструкцыяй набярэжнай Дубравенкі. Обновление мясціны падавалася як грандыёзны праект новай зоны адпачынку. Аднак выявілася, што за прыгожым фасадам хаваюцца сур'ёзныя нязручнасці для звычайных людзей. Для кагосьці будзе складана нават трапіць на набярэжную. Рэканструкцыя стартавала яшчэ ў красавіку і павінна завяршыцца праз 6 дзён, таму праца ідзе ўдарнымі тэмпамі. Афіцыйны запуск абноўленай набярэжнай прызначаны на 26 чэрвеня, але жыхары ўжо крытыкуюць будоўлю за дрэнную функцыянальнасць.
Гэтак новая лесвіца без пандусу будзе амаль непераадольнаю перашкодай для вазкоў. Таксама скардзяцца на адсутнасць прабіральні і нязручную сцежку для ровараў, якая рэзка віляе і пракладзеная праз зоны адпачынку. Адноўленая лесвіца, статуя, што сімвалізуе сям'ю. Гэта, вядома, добра, але чаму не прадумалі новых спускаў для дзіцячых вазкоў? Ні з боку гатэлю, ні з боку палацу піянераў. Мамы цягнуць вазкі ў руках. А вось веладарожку з боку гатэлю прыкладваюць проста праз альтанкі для прыемнага баўлення часу. Каб выйшаў хтосьці з альтанкі і адразу ацверазіўся, з роварам-раварыстам распластаўшыся на дарожцы. Беларускія лясы ўсё часцей завальваюць смеццем. Паведамленні пра незаконныя сметнішчы прыходзяць з усіх куткоў краіны. Стихійныя палігоны ўзнікаюць на ўскрайных населеных пунктаў. Чарговы несанкцыянаваны сметнік з'явіўся побач з домам жыхара Салігорскага району. Вось мне цікава, што за свінні такія? У лесе недалёка ад маёй хаты нехта арганізаваў сметнік. З'езджаная дарога, як мінімум 7 разоў сюды прыязджала машына. Відно, што людзі разбіралі не то хату, не то хлеў. Сельская жизнь 14 мая 67 года. Сёлета гэта ўжо не першы выпадак несанкцыянаванага звальвання будаўнічых рэштак. Нават у самім Салігорскім раёне ў Берасці каля могілак знайшлі сметнішча пратэрмінаваных прадуктаў ад рыбы да малочкі. Часам падобныя гісторыі заканчваюцца не толькі грамадскім асуджэннем. У красавіку суд Пінскага раёну абавязаў мясцовага жыхара пакрыць шкоду за незаконнае сметнішча ў лесе. Сума спагнання перавысіла тады 400 рублёў. А вось у Гомлі ўлады надумалі перакласці праблему смецця на плечы мясцовых прадпрыемстваў і арганізацыяў. Мясцовыя камунальнікі нават зрабілі тэндэр інтэрактыўнай мапы, каб суб'екты бачылі, дзе ім давядзецца прыбрацца самім. Адмысловую замову гомельскага ЖКГ заўважыла выданне «Флагшток». Сутнасць праекту ў замацаванні тэрыторыяў за мясцовымі прадпрыемствамі. У санітарнае ўтрыманне уваходзіць пакос травы, уборка лісця і снегу. Такім чынам змяншаецца удзел гарадскіх службаў коштам бюджэту. Ну і да нашай наступнай тэмы. Кіеву перададзена інфармацыя пра ўкраінскіх дзяцей, якіх вывезлі ў Беларусь. Матэрыялы сабрала каманда Народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Аб гэтым бакі дамовіліся падчас рабочай паездкі ва ўкраіну прадстаўнікоў аб'яднанага пераходнага кабінета. Галоўная задача вярнуць скрадзеных дзяцей дадому. Заяўляецца, што расійскія вайскоўцы вывелі з акупаваных тэрыторыяў каля 20 тысячаў непаўналетніх. Менавіта ў Беларусі незаконна трапілі прыкладна 2,5 тысячы. Паведамляецца, што Лукашенка асабіста адобраў удзел як дзяржаўных, так і недзяржаўных арганізацыяў у перавозцы дзяцей. Афіцыйны Кіеў звязвае рэпатрыяцыю сваіх грамадзянаў з мірнымі перамовамі і называе адной з прынцыповых умоваў. Да таго ж Павел Латушка упаўнаважанаму прэзідэнту Украіны па санкцыйнай палітыцы Уладзіславу Ласюку і МЗС Украіны перадаў прапановы 11 пакетаў санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі. Яны датычаць абмежаванняў супраць дзяржаўных медыя ў Беларусі, суддзяў і чыноўнікаў, адказных за пераслед беларусаў, інстытутаў і асобаў, датычных да ваеннага ўварвання Расіі ва Ўкраіну ў 2022, а таксама кіраўнікоў айчынных прадпрыемстваў ВПК, што дапамагаюць Расіі ў вайне. Таксама спадарства варта адзначыць, што Владзімір Зяленскі сёння зрабіў гучную заяву, паставіў фактычна ультыматум Лукашэнку. Ён сказаў, што не верыць у словы беларускага дыктатара пра тое, што ён не хоча быць уцягнутым у вайну, спасылаючыся на рэтрансляторы, якія дапамагаюць накіроўваць расійскія дроны, рэтрансляторы, якія знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі. І спадарства ўсе гэтыя тэмы абмяркуем з Паўлам Латушкам, кіраўніком НАУ, намеснікам кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету, які ўжо з намі на сувязі. Вітаем вас, спадару Паўле. Добрый вечер, вітаю вас і ўсіх гледачоў.
Давайте пачнем з заявы Владимира Зеленскага. Чаму ж усё ж такі рыторыка украінскага прэзідэнта стала як ніколі жорсткай у дачыненні афіцыйнага Менску? Я думаю, што мы зараз бачым хістанне Лукашэнкі, які спрабуе адвярцецца ад сваёй ролі ў агрэсіі супраць Украіны. Мы бачым, што з боку Крамля ажыццяўляецца ціск на Лукашэнку. Лукашенко разумее наступствы, якія могуць быць у сітуацыі, калі ён зноў прадставіць тэрыторыю Беларусі для агрэсіі Расійскай Федэрацыі, альбо калі іншым чынам будзем падтрымліваць гарачую фазу вайны. І ў яго такі цугцванг, фактычна, з аднаго боку ён не можа адмовіць Пуціну, бо Пуцін можа зарэагаваць даволі жорстка і рэзка. Без падтрымкі Расіі Лукашенку будзе даволі цяжка захаваць працяглы час уладу. З другого боку, калі ён падтрымае Расійскую Федэрацыю, то Украіна дала вельмі адназначныя месаджы. Па-першае, была заява Зеленскага, што Лукашенку чакае сцэнарый Каракаса, так як было з Мадурай у Венесуэле. Пазней камандуючы дронавымі сістэмамі Мадзяр па нікнейму заявіў аб тым, што ёсць 500 цэляў на тэрыторыі Беларусі, і адна з цэляў гэта Лукашэску, параўноўваючы гістарычны прыклад з Чаўшэску, былым кіраўніком Румыніі. І Лукашенко разумее, што адказ Украіны будзе, і ў гэтым ужо ў яго няма сумневу. Але Лукашенко, кажучы, што ён выступае за мір, нават заяўляючы, што ён гатовы абараняць Украіну, былі такія заявы зроблены ў горадзе Гродна падчас нацыянальнага фестываля нацыянальных культур Беларусі, фактычна працягвае падтрымліваць агрэсію Расіі супраць Украіны, прадстаўляючы адпаведныя сістэмы наведзення дронаў, якія атакуюць Кіеўскую, Чарнігаўскую вобласць, і у тым ліку у выніку гэтага ёсць ахвяры сярод мірнага насельніцтва. Ён працягвае вытворчасць фактычна амуніцыі, узбраення ў інтарэсах Расійскай Федэрацыі, і таксама пастаўляе топліўныя рэсурсы для Расійскай Федэрацыі. І вось у гэтай сітуацыі Украіна, калі мы бачым, што ўжо гарыць Масква, калі пылаюць розныя рэгіёны Расійскай Федэрацыі, калі назапашваюцца, павялічваюцца праблемы ў гаспадарцы Расіі, на фронце ў Расіі не так добра ўсё выглядае, як яна бы хацела. Украіна праводзіць зараз лінію з пазіцыі сілы, з пазіцыі моцнага. І прэзідэнт Украіны выставіў ультыматум Лукашэнку. Лукашенко, які гаварыў, што ён забяспечвае мірнае неба над галавамі беларусаў, сёння павінен даказаць, ці ў стане ён абараніць беларускі народ. Гэта палітычнае папярэджанне, гэта канстатацыя крытычнай кропкі, у якой сёння знаходзіцца Лукашенко. Але ці за гэтымі папярэджаннямі, спадар Павел, маюць быць нейкія сапраўды сур'ёзныя дзеянні, улічваючы гэтую заяву Владимира Зеленскага, калі Лукашенко не адключыць гэтую тэхніку, то бок рэтрансляторы, мы зробім гэта самыя. Я думаю, што гэта не проста пустыя словы Зеленскага. Яшчэ раз, Зеленскі і Украіна знаходзяцца ў вельмі моцнай пазіцыі. Яны могуць дыктаваць такія умовы, выстаўляць такія ультыматумы. Гэта не блеф, гэта прамое папярэджанне з боку кіраўніка Украіны, асабіста Лукашэнку, і прапанова яму зрабіць нарэшце выбар, бо ён хістаўся заўсёды. Ён спачатку прадставіў тэрыторыю Беларусі, казаў пазней, што войскі шлі ў Владывасток, але завіталі чамусьці ў Кіеў, ён пра гэта не ведаў. Пазней казаў, што з 4 кірункаў планавалася нападзенне на тэрыторыю Беларусі, і таму ён уступіў гэтую вайну. Ён пастаянна хлусіць, ён вядзе сабе як хамелеон, рознымі колерамі фарбуецца ў той ці іншай сітуацыі, але фактычна працягвае падтрымліваць агрэсію. І я лічу, што Украіна зараз не блефуе, яна дае яму фактычна апошні шанс адключыць гэтыя сістэмы сувязі, рэп і спыніць пастаўкі топліва ў інтарэсах Расійскай Федэрацыі. Нам важна беларусам зразумець, што мы не ворагі для Украіны, мы не ворагі для украінскага народу. Ворагам з'яўляецца рэжым Лукашэнкі, які падтрымлівае гэту агрэсію. Нам трэба зараз мінімізаваць рызыкі для ўсіх беларусаў, якія
пражываюць каля вайсковых аб'ектаў Расійскай Федэрацыі на тэрыторыі Беларусі, каля вайсковых аэрадромаў, такіх як у Барановічы, у Лідзе, у Лунінцы, у Зябраўцы, трэба вельмі уважліва глядзець, ці перасоўваюцца расійскія рэп-сістэмы, сістэмы сувязі па тэрыторыі Беларусі і старацца не знаходзіцца блізка для іх. Мы павінны захаваць уласную бяспеку, але я думаю, што пагроза даволі вясомая, і яна сапраўды прагучала даволі дакладна і ясна з вуснаў прэзідэнта Украіны. Давайте яшчэ прагаворам вынікі вашага візіту ва ўкраіну. Як Уладзіслаў Уласюк і прадстаўнікі МЗС Украіны адрэагавалі на вашыя прапановы санкцыйных пакетаў супраць рэжыму Лукашэнкі? Ці ёсць, можа быць, разуменне, што сапраўды гэтыя, ці далі вам гэта разуменне, што сапраўды гэтыя пакеты могуць быць прынятыя афіцыйна? Ну, па-першае, сёння абмяркоўваўся ў Брюсселі 21-й санкцыйны пакет Еўрапейскага Саюза. Гэта будзе яшчэ чарговы удар па эканоміцы рэжыму Лукашэнкі, і Еўрапейскі Саюз будзе працягваць ціснуць і на эканоміку Расіі і рэжыма Лукашэнкі, які з'яўляецца агрэсарам, і гэта будзе адчувальна, ўсё больш і больш адчувальна. Гэта такі назапашны эфект. Што тычыцца Украіны, для мяне, як палітыка, было вельмі важна прапанаваць Украіне, што мы можам зрабіць у інтарэсах Украіны, каб Украіна перамагла, каб Украіна здолела выстаяць у гэтай жудаснай вайне, якую развязалі Пуцін і пры падтрымцы дыктатара Лукашэнкі. Мы, па-першае, накіравалі 11 пакетных прапаноў упаўнаважаную па санкцыйнай палітыцы саветніку прэзідэнта Украіны Власюку па выніках той сустрэчы. Па іх просьбы мы перадалі прапановы ўвядзення санкцый на канкрэтныя прадпрыемствы вайскова-прамысловага комплексу Беларусі, таксама ў адносінах да прапагандыстаў. І дадаткова я абмяркоўваю гэта таксама падчас нашай сустрэчы з прэзідэнтам Украіны Владзімірам Зеленскім прапановы па ўвядзенні санкцый у адносінах да саюзнай дзяржавы Беларусі і Расіі. Бо саюзная дзяржава з'яўляецца прававой базай для функцыянавання сумеснай беларуска-расійскай вайсковай групіроўкі, правовой базай для паўнамаштабнага ўварвання. Яна з'яўлялася на тэрыторыі Украіны, правовой базай для размяшчэння ядзернай зброі на тэрыторыі Беларусі, і фактычна праз саюзную дзяржаву ажыццяўлялася ваеннае злачынства вывазу украінскіх дзяцей. Усе гэтыя прапановы прыняты да разгляду Кіевам. Зразумела, што калі яны будуць прыняты, гэта дасць нам дадатковыя магчымасці сумесна лабаваць іх пашырэнне на іншыя краіны Еўрапейскага Саюза і іншых дэмакратычных партнёраў. У гэтым як бы логіка ўзаемадзеяння з украінскім бокам, мы так прагаворвалі гэта. Сапраўды, вы таксама перадалі звесткі пра прымусова вывезеных з Украіны дзяцей праз тэрыторыю Беларусі і ідэалагічную працоўку гэтых дзяцей у Беларусі. У чым гэта дапаможа? Гэта таксама Украіне дапаможа зразумець, што гэта за дзеці і дамагацца іх вяртання? Ці, перадусім, мы кажам цяпер пра крок, які дадасца ў капілку таго, каб у будучыні атрымаць ордэр на арышт Лукашэнкі за гэтыя злачынствы? Сапраўды, тут два комплексных моманты. Першае, конечно, для нас вельмі важна дапамагчы Украіне вярнуць тых дзяцей, якія рашэннем Лукашэнкі, які асабіста падпісваў адпаведныя рашэнні як старшыня прэзідыума вышэйшага дзяржаўнага савета саюзнай дзяржавы Беларусі і Расіі, такая назва ў яго чарговай пасады, падпісваў рашэнне пра вываз украінскіх дзяцей. Таму украінскі бок звярнуўся падчас сустрэчы ў карацыйным штабе, які займаецца праблематыкай военнапалонных, але таксама і займаюцца вяртаннем украінскіх дзяцей, з просьбай, каб гэтыя матэрыялы былі перададзены. І вось даслоўна пазаўчора мы перадалі гэтыя матэрыялы украінскаму боку па тых дзетках, украінскіх дзецях, якіх нам удалося усталяваць з персанальнымі дадзенымі. Другое, што для нас важна, і мы абмяркоўвалі гэта падчас сустрэчы ў Кіеве, мы таксама перадалі украінскаму боку усю доказную базу, звязаную з удзелам рэжыму Лукашэнкі, адпаведных дзяржаўных структур, адпаведных чыноўнікаў па пытанню здзяйснення гэтага ваеннага злачынства вывазу украінскіх дзяцей. Мы папрасілі украінскі бок актывізаваць дзеянні ў рамках Міжнароднага крымінальнага суда, бо Украіна ўжо з'яўляецца членам, сябрам Міжнароднага крымінальнага суда, каб прыцягнуць Лукашэнку да адказнасці за гэтае ваеннае злачынства. Так што тут мы праводзім як бы такую двухкірунковую лінію. Для нас таксама гэта важна ў кантэксце таго, каб спыніць перамяшчэнне украінскіх дзяцей незаконнае на тэрыторыю Беларусі. І, дарэчы, мы бачым адпаведныя вынікі. Лукашенко ўжо даволі працяглы час зменшыў гэтую актыўнасць
актыўнасць і ўсё менш і менш украінскіх дзяцей перавозіцца з акупаваных тэрыторый Украіны на тэрыторыю Беларусі, бо ён разумее, што ёсць рэальнае расследаванне. Дарэчы, я магу сёння пацвердзіць, што мы абсалютна ведаем, што офіс прокурора міжнароднага крымінальнага суда зараз расследуе сабраныя намі доказы незаконнага перамяшчэння украінскіх дзяцей у 2021-2024 годах на тэрыторыю менавіта Беларусі і ролі ў гэтым злачынстве асабіста Лукашэнкі і яго хаўруснікаў, якія арганізавалі гэтую незаконную дзейнасць. Расследаванне ідзе. Спадар Павел, а што вы думаеце, вось пра дзяцей размаўляем, пра версію з падрывам аўтобуса ў Бранскай вобласці, наколькі Крэмль можа быць зацікаўлены вось у гэтай правакацыі, бо сёння, зрэшты, ёсць заявы беларускіх афіцыйных асобаў, да прыкладу, пастаянны прадстаўнік Беларусі пры СНД Ігор Назарук заявіў, што Украіна можа быць, ну, скажем так, Беларусь мае права адказаць Украіне вось за гэты інцыдэнт, то бок яны ўжо сцвярджаюць, што это быў украінскі дрон, што, хаця там яшчэ ідзе следства, яшчэ беларускія следчыя туды паехалі высвятляць усе абставіны, так? І пры гэтым ёсць заявы пра выкарыстанне ядравай зброі спадара Андрэя Дабкунаса, прадстаўніка Беларусі ў ОБСЕ. Лукашенко нібыта не так даўно больш міратворчую такую сваю рыторыку на адрас Украіны выказваў, а тут адварот ваяўнічыя такія заявы. Што вы думаеце пра гэта? Ну, па-першае, хто можа быць у гэтым зацікаўлены? Давайте з пункту гледжання логікі. Якое зацікаўленне можа быць у Украіны правакаваць гэтую сітуацыю, ажыццяўляць атаку дронавую на аўтобус з беларускімі дзецьмі дзеля таго, каб пазней што адкрыўся другі фронт, каб з тэрыторыі Беларусі беларуская армія, ну, тэарэтычна магла атакаваць тэрыторыі Украіны, альбо з тэрыторыі Беларусі пачаліся бы ўжо прамыя дронавыя атакі па тэрыторыі Украіны. Украіна ў гэтым абсалютна не зацікаўлена. Яна мае, ну, зараз даволі складана, але ўсё ж такі лепшая, чым раней сітуацыю, становішча на асноўнай лініі фронту з Расійскай Федэрацыі. Напэўна, она не хоча дадатковых 1084 кіламетра, 200 метраў лініі фронта з Беларусю. Таму зацікаўленасць у гэтым ёсць толькі ў аднаго боку – Расійская Федэрацыя. І гэта трэба разглядаць як спецыяльную аперацыю з інфармацыйна-прапагандысцкім суправаджэннем дзеля таго, каб паўплываць на Лукашэнку, разазліць Лукашэнку і прымусіць яго уступіць у гарачую фазу вайны. І вы абсалютна маеце рацыю, што Лукашэнка першы дзень маўчаў, на другі дзень ён сказаў, што это дрон украінскага паходжання, украінскі дрон, але не абвінаваціў Украіну. Ён не казаў пра адказнасць Украіны. Ён сказаў, што гэта правакацыя, якая мае на мэце уцягнуць Беларусь у вайну. І вось гэтыя словы маюць вельмі важнае значэнне. Правакацыя чыя? Мы адказалі на гэтае пытанне. Напэўна, не Украіны, адназначна у гэтым зацікаўлена Расійская Федэрацыя. Што тычыцца заяваў Дабкунаса, Назарука, якіх я ведаю, гэта ўсё сярэдняга ўзроўня чыноўнікі, паслы, якія могуць выказваць пазіцыю, але ўсё ж такі найбольш важкую пазіцыю павінен тут мець і вырашальную мае, конечно же, дыктатара Лукашенко. А ён якраз такі не абвінавачыў упрамую украінскі бок, бо ён баіцца. Сёння у Лукашэнкі самае складанае становішча за апошні, можа, год-два вось гэтай всёй агрэсіі, якая ажыццяўляецца супраць Украіны. Ён сапраўды знаходзіцца ў сітуацыі без выхаду. Яму невядома, што рабіць. Падтрымаць Расію значыцца атрымаць удар ад Украіны. Не падтрымаць Расію, атрымаць удар ад Расійскай Федэрацыі. Абаперціся на беларускі народ ён не можа, абаперціся на Злучаныя Штаты Амерыкі ён не можа, бо ён уже больш за год водзіць вокруг пальца Злучаныя Штаты Амерыкі. Ён не выканаў патрабаванні Трампа вызваліць усіх палітзняволеных і спыніць рэпрэсіі. Гэта ўжо цягнецца больш за год. Еўрапейцы, конечно, Лукашэнку падтрымліваць таксама не хочуць. Я толькі дадам, што Уладзімір Зеленскі таксама выказаўся наконт беларускага аўтобуса ў Бранскай вобласці, таксама назваў гэта правакацыяй. І давайте закранем яшчэ такі момант. Ідзе падрыхтоўка цяпер да праекта сумеснага на базе Stop Russian Recruiting.
Ці маглі б вы распавесці, як гэты рэсурс, гэты праект мае працаваць у тым ліку на тэрыторыі Беларусі, як шмат беларусаў спрабуюць уцягнуць, завербаваць у расійскія... І, спадар Павел, калі можна, цягам хвіліначкі, застаецца літаральна хвілінка да канца вечаровага эфіру. Толькі першай папярэдняй кансультацыі мы знаходзімся ў кантакце з каардынацыйным штабам Украіны, які займаецца абменам ваеннапалоннымі. Сапраўды яны распрацавалі такі праект «Stop Russian Recruiting», каб рабіць усё дзеля таго, каб грамадзяне Беларусі не рэкрутаваліся ва ўзброеныя сілы Расійскай Федэрацыі. Мы ведаем ад украінскага боку, што, на жаль, 2871 грамадзянін Беларусі падпісаў гэтыя кантракты. Гэта не адпавядае нашым нацыянальным інтарэсам, не адпавядае інтарэсам беларускага народа, бо у нас няма ні гістарычных, ні сучасных, і я перакананы, і ў будучым не будзе ніякіх прэтэнзій да Украіны, украінскага народа. Таму мы павінны рабіць усё, каб беларусы думалі галавой перад тым, як ісці на вайну і пагібаць у інтарэсах Расійскай Федэрацыі, у інтарэсах Крымля. Дзякую вам, спадар Павел, за гэтае інтэрв'ю. Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўправлення і намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету, быў госцем студыі Белсат. А нам застаўся час падсумаваць вынікі апытання. Так, спадарства, большасць прагаласавала ў нашым апытанні за варыянт тое, што патрыярх Кірыла прыехаў перадаць Лукашэнку сапраўднае пасланне ад Владзіміра Пуціна, нагадаць яму, хто ж усё ж такі кіруе нашай краінай, маўляў, не сам ён. Дзякуй вялікі за тое, што ўзялі ўдзел у гэтым апытанні. І дзякую вялікі за ваши прагляды, каментары, падабайкі, калі вы іх пакідалі, а мы з Віталём Бабіным і Юліяй Лабановай развітваемся на сёння. Добрага вечара. Да пабачення.